Прывітанне, шаноўныя сябры. Прывітанне, вітаем вас у студыі Рух ТВ. Сёння з вами Віктор Янчаревич І Ольга Быкоўская. Пачаўся сакавік, надышла вясна, і сёння мы хочам узгадаць пра найбольш важныя падзеі зімы і абмеркаваць тое, што нас чакае, ці можа чакаць бягучай вясной. Нашы палітычныя планы. Тым больш, што зусім хутка будзе Дзень волі, пачатак традыцыйных акцый беларускай апазіцыі. Што ж мы будзем рабіць у гэтым годзе, Віктор? Аб гэтым мы пагаворым пазней, а зараз прыгадаем тое, што адбывалось мінулай зімою. І мы будем казаць пра палітычныя падзеі. Да? І першае, што я абазначыў, гэта змена все ж таки фармата вулічных пратэстаў. Да? Ад цэнтралізаваных акцый у цэнтрах гарадоў пратэсты сышлі в раёны, в мікрараёны, во двары, і вось такім чынам на пэўны час удалося захаваць актыўнасць грамадзян. Але вымушаны адзначыць, што таксама ёсць і некаторыя негатыўныя моманты ў гэтым плане, таму што ўжо пасля Новага года былі две спробы сабраць людзей в цэнтры горада Мінска, і яны закончыліся правалам, на жаль. Але мы спадзяемся на тое, што ўсё ж такі вясна, яна прынясе абуджэнне і для гараджан, для жыхароў гарадоў і для палітычнага жыцця в Беларусі. Сапраўды так. І надзею на гэта дае нам, можа быць, гэта традыцыйны цыкл беларускіх апазіцыйных мерапрыемстваў. Што яшчэ варта прыгадаць з зімы? Памятаеце акцыю 23-34? Яна адбылася з 31 на 1 студзеня і атрымала даволі вялікі распаўсюд. Мы трошкі прыгадаем яе, паглядзіце на гэтыя кадры. І рухаемся далей. Што яшчэ, Віктор, можна сказаць пра зімовыя падзеі? Ну, я б адзначыла, што раз уж мы пачалі гаварыць пра палітычную актыўнасць гараджан, што яна трохі супакоілася ці зменшылася не таму, што вот самі людзі захацелі так, а таму, што все ж таки беспрэцэдэнтны ціск адбываецца з боку сілавых структур, і цягам зімы адбылося вельмі шмат затрыманняў людзей, узбуджаны шэраг крымінальных справаў. Нават на днях заявіў кіраўнік следчого камітэта, што з конца лета мінулого года па сённяшні дзень ужо на разглядзе знаходзіцца больш за 2400 крымінальных справаў. Натуральна, што все гэта не надае аптымізму і адпаведным чынам уплывае на паводзіны людзей. Але разам з пашырэннем рэпрэсій адбываецца і увядзенне новых санкцый з боку еўрапейскіх краін, з боку Еўразвязу, Злучаных Штатаў. Гэта ўсё рэакцыя на сітуацыю в Беларусі. Так, на жаль, мы пакуль што не можам сказаць, што сітуацыя паляпшаецца. Я яшчэ б нагадала, што ў нас, напэўна, беспрэцэдэнтная колькасць палітычных зняволеных у Беларусі. Наколькі я памятаю, гэта больш за 200 чалавек, 250 уже набліжаецца да 300. І такой колькасці палізняволеных у нас не было ніколі. Людзі перасталі баяцца сутак, але пачалі звяртаць увагу менавіта на крымінальныя падзеі, бо там ужо людзей знікаюць не тыдні жыцця, не дні, не суткі, а цэлыя гады. Як мы будзем ім дапамагаць, нам яшчэ давядзецца пра гэта думаць, таму што можна спадзявацца на хуткую перамогу, але ёсць беларуская такая і вядомая мудрасць: рыхтуйся да горшага, але спадзявайся на лепшае. Так мы, напэўна, і будзем працягваць. Да, таксама рыхтуйся да горшага, спадзявайся на лепшае. Да?
зима запомнится нам еще и тем, что улады увели обмежевание на рост коштов на певную группу товаров, а так само шматликими авариями коммунального характера. Да? Тут хіба что в лидерах сам город Минск, але так само не только в городе Минску есть такие проблемы. И Яны былі ў Салігорску. Прыгадаю, што там таксама людзі сядзелі ў 20-градусны мароз без цяпла. І былі шэраг адключэнняў цяпла і ў Мінску, і ў іншых гарадах. Пра што гэта можа сведчыць? Гэта можа сведчыць пра тое, што сістэма набліжаецца да пікавай нагрузкі, да калапса. Наконт заморозкі цэнаў гэта толькі падаецца добрым шляхам, таму што людзям можа быць это і прыемна, але што будзе рабіць бізнес? У бізнеса няма варыянтаў лавіраваць і як ім кампенсоўваць нейкія згубы. Што яны могуць цяпер рабіць? Яны ў выніку трапляюцца ў пастку. І трэба рыхтавацца да таго, што крызіс будзе паглыбляцца. Іншых варыянтаў насамрэч пакуль што я не бачу. Віктор. Так, мы так само провели невеличкое опытание, звернулись до прохожих на улицах. Чем им запомнился минулый год, запомнилась зима и чего хорошего яны чекают от весны. Давайте поглядим. От весны то же, что, наверное, и многие белорусы ожидают. Ну, понятно. А как зима? Как оцениваете? Ну, зима, как мы ожидали, ничего как бы не происходило. В личном плане тоже ничего, в глобальном плане вообще ноль. То есть ничего хорошего за зиму вообще не произошло? Ну, думаю, да. Что ожидает весны? Хочу найти работу. Было бы неплохо, да. А хорошее зимой, день рождения у меня зимой. Что можно пожелать нашей стране? Вы прекрасно знаете, что каждый в нашей стране желает для нашей страны. И, в принципе, я придерживаюсь того же мнения. За зиму. Ну, в принципе, вся зима была положительная. Даже не глядя на то, что было холодно. Но от весны желаем здоровья и чтобы пошел ковид. За зиму все было нормально, никто не болел коронавирусом. А что мы ожидаем? Лучшего, конечно, как всегда, лучшее, только лучшее. Ожидаю, что прекратятся эти беспорядки. Хочу выразить особую благодарность ОМОНу и силовым структурам. Если вы, конечно, такое разместите. За зиму? Позитив? Не знаю. А позитивно от весны? Ну, вообще, чего ждете от весны? Ой, я надеюсь, что у нас в стране что-то поменяется к лучшему. И один человек все-таки надумает уйти куда-то, не знаю, может, в другую страну. Вось такие меркаванні людей мы почули на улицах. В целом можно сказать, что з весной у людей звязаны надеі на лепшае. Але з гэтага вот ролика побачанага я б хотел выделить каментар грамадзяніна, які з лёгкай агрэсіўнасцю дзякавал АМАПу за працу. Вось, Вольга, як ты думаешь, ці адчувае на сённяшні дзень АМАП праваахоўнікі, да? Супрацоўнікі праваахоўчых структур, ці адчуваеце на сябе часткай грамадства, ці все ж таки вот паглыбляецца этот падзел паміж уладай і простымі грамадзянамі? Шчыра кажучы, я думаю, што яны адчуваюць сябе часткай часткай грамадства, але яны у іх нейкае сваё грамадства, якое не з'яўляецца тым, дзе мы жывем мы. Такое адчуванне, што ствараецца две паралельныя рэчаіснасці, такое адчуванне, што яны жывуць у іншым сусвеце, што гэты раскол дасягнуў такой глыбіні, што калі б мяне запыталіся, ці з'яўляецца нават частка беларускага грамадства, я бы сказала не, тому што я жыву ў іншым грамадстве, дзе падобныя рэчы, які робяць беларускія сілавікі, проста немагчымыя.
Але калі ты ў іх запытаешся, яны скажуць, што ты не участка беларускага грамадства, таму што яны не бачаць, нашы ўлады забыліся, што яны павінны працаваць для ўсіх беларусаў, не толькі для тых, хто да іх лаяльны, але проста яны з'яўляюць, нават калі яны сабе намалявалі перамогу на гэтых выбарах, Лукашенко павінны працаваць з усімі, ён павінны, але гэтага няма. І тое ж там адбываецца з сілавікамі. Сілавікі, як быццам бы на астрые гэтай атакі. Трэба прызнаць той факт, што сітуацыя не з'яўляецца чорна-белай, якую яе падае ўлада. Да? І сярод грамадства могуць існаваць розныя пункты гледжання, розныя думкі, розныя меркаванні. І задача ўлады якраз такі вось гэтыя думкі пачуць і прыняць узважанае кампраміснае рашэнне, якое будзе задавальняць большую частку грамадскасці. Пры такім падыходзе будзе вот это рашэнне мець устойлівы характар. Дякую, Віктор, за меркаванне. Сапраўды, мы ўсе шукаем варыянты, як выходзіць з гэтай сітуацыі. Цалкам верагодна, што гэты выхад палягае і ў полі кампрамісу. І будзем спадзявацца, што прынамсі беларускі народ верне сябе магчымасць абараняць свае палітычныя інтарэсы, удзельнічаць у празрыстых сапраўдных дэмакратычных выбараў. Для гэтага мы ўсе і працуем. Да, дзякуй вялікі, Вольга. Дзякуй за ўдзел у перадачы нашай. Будзем рады бачыць вас в наступных перадачах. Дякую, што запрасілі. Дякую, што цікавіцеся маім меркаваннем. Я ўжо чуў пытанні, якія абмяркоўвалі да мяне. Калі магчыма, так я б пераключыўся зараз на расійскую мову на некалькі хвілін. Крыху больш зручна. Да, Андрей, то калі ласка, ты не прысутнічаў у Беларусі падчас падзеяў, якія разгортваліся на працягу апошніх паловы гады. Да? На паловы гады такі ёсць, да? Некалькі год я не жыў у Украіне. Андрей, ты не прысутнічаў у Беларусі апошнюю палову года, да, калі разварочваліся падзеі, якія мы сёння абмяркоўваем. Але, мабыць, назірал за тым, што адбывалася, і якія ўражанні ўвогуле склаліся? Як гэта бачыцца здалёк? Конечно, страна заняла прочные позиции в передовицах газет, YouTube-каналов, изданий, социальных групп. Просто взорвала медиапространство. Ничего такого, особенно в Европе, особенно в европейской стране, не происходило уже много десятилетий. Всецело внимание было приковано практически в режиме реального времени. С замиранием сердца смотрели за протестной активностью, смотрели за безумной совершенно реакцией властей, за абсолютно фантастическими попытками все это как-то обратно забить, загнать под плинтус, игнорировать. Просто надеялись и молились, что ситуация изменится к лучшему, что репрессии как-то закончатся, что будет найден какой-то компромисс, что не будет разделения на своих и чужих, на правильных белорусов и неправильных белорусов, что будет какая-то попытка диалога, какая-то попытка примирения. К сожалению, мы все знаем, что репрессии только нарастали, никаких попыток диалога мы так и не увидели, что, конечно, очень жаль, потому что это была такая развилка, которую, к сожалению, власти проскочили, проигнорировали. Да, дякую, Андрей. Я просто удакладню, што Андрей Маісенка з'яўляецца сябрам руху за свабоду і апошнія годы працуе в Китаі. Да, в Европе, у Китаі. В Европе, в Китаі, то бок знаходзіўся фактычна за 1000 кіламетраў. Бачыў все тое, што адбываецца, бачыў не толькі в беларускіх сродках масавай інфармацыі, але, як кажаш, і весь свет аб гэтым пісаў і гаварыў.
даже находясь в Китае, то, что я лично ощутил очень близко именно в этот момент, белорусы, которые проживали в Китае, в различных городах, вдруг вспомнили, что они белорусы, стали создавать группы в популярных китайских социальных сетях, стали помогать друг другу по самым различным вопросам, как-то стали вдруг осознавать, что вот это мы, это же белорусы. И как-то какое-то произошло объединение, что ли. Какая-то такая самоидентификация, что ли, какая-то идентичность возникла. И какая-то политизация, то есть всем стало интересно, что же вдруг происходит. Практически не было, те белорусы, которые вот работали в Китае, по крайней мере, среди них практически не было никого, кто поддерживал бы позицию властей. Сразу все постили огромное количество фотографий с белым стягом, меняли аватарки, меняли свои иконки в соцсетях, чтобы каким-то образом символически обозначить свою принадлежность, собственно, к народу, к протестующему народу. И это, может быть, это подскажет нам, почему для властей борьба с символикой вдруг вышла на первый план. Почему вдруг борьба с символикой? Тем более, что с историческими символами, которые являлись, собственно, скрепами, скажем так, извините за такой слишком банальный штамп, белорусского народа в течение столетий. Почему вдруг такая борьба развернулась? Вот именно потому, что это те символы, те лозунги, которые дают нации объединиться, которые служат для какого-то такого идентификатора, какие позиции мы отстаиваем и по какую сторону баррикад мы находимся. Это то, что нас объединяет. Все правильно. І улада гэта, мабыць, таксама разумее і распачала таксама такі беспрэцэдэнтны ціск на нават гандляроў нацыянальнай сімволікай. І за апошні час закрыта крама нацыянальнай сімволікі князь Вітаўт, днямі заявіла аб закрыцці, аб цалкам спыненні дзейнасці крама Сімвал Бай. З боку кантралюючых органаў зараз перажываюць крама Адметнасць і крама Росквіт, якая знаходзіцца ў Баранавічах. Дарэчы, крамай Росквіт кіруе сябар руху за свабоду, абласны каардынатар Юрась Казакевич. І нам вядома, што крама перажыла шэраг праверак па лініі ДФР і атрымала нават 2 адміністрацыйныя пратаколы за нейкія дробныя парушэнні. Натуральна, што хацелі знайсці падставу для ўзбуджэння крымінальнай справы, але дзякуй, што ў Юрася все добра па бухгалтэрыі і не знайшлося падставаў для больш жорсткіх мер у адносінах да яго крамы. Але, безумоўна, крама все ж таки знаходзіцца пад пагрозай закрыцця і ліквідацыі. Для яго зараз стаіць выбор, якім чынам дзейнічаць далей. Именно так это и происходит. На самом деле роль символов в общественной жизни и в политике нельзя недооценивать. Это не просто исторический флаг, это не просто исторические орнаменты, не просто узоры или какие-то декорации. Это какой-то маркер, который всех нас объединяет. И этот маркер, его стараются загнать под плинтус, его стараются вытеснить, маргинализовать, представить в искаженном свете, дискредитировать, просто для того, чтобы не дать разрушить ту крышу, под которой тот символ, за которым идет народ, ту объединяющую какую-то черту, которая легко дает возможность нам, не встревая в дебаты и в дискуссии, сразу понимать, каких взглядов мы придерживаемся, чего мы добиваемся. Да? Мы демонстрируем этот символ, понятно, чего мы хотим. И вдвойне жаль, потому что это наши исторические символы, и воюя с ними, власть уничтожает
идентичность нации, осознание белорусов как нации, осознание, понимание, узнавание со стороны всего мира, что это отдельная, исторически отдельная нация, сформировавшаяся нация, состоявшаяся нация, нация с богатой историей, на самом деле, с богатой культурой, уничтожают национальную самобытность, уничтожают национальную идентичность, на самом деле. Вот это вдвойне жаль. То есть первое – это стремление разрушить единство, чтобы мы не могли объединиться, разрушить то, что нас объединяет. И второе – это уничтожить белорусскую самобытность, не дать ей, разрушить, если хотите, белорусский бренд, не дать ему сформироваться, нанести удар по белорусскому бренду, по восприятию страны за границей, всем миром. Ну, так, сапраўды для ўлады гісторыя Беларусі пачынаецца там ад Вялікай Айчыннай вайны і ігнаруюць больш глыбокія карані. Таму і нават дэкларуючы памкненні да вяртання адзінства беларусам, да, ўсё ж такі мы бачым, што дзеянні прымаюцца, ці падыход да пошука этого адзінства, ён якраз такі вядзе да паглыблення падзелу у грамадстве і спробы сілавога навязвання любові да той сімволікі, якая на сённяшні дзень з'яўляецца афіцыйнай, яны наўрад ці будуць мець той поспех, які прадэклараваны. Але, як мне падаецца, што прыбраўшы проста чырвона-белую сімволіку з вуліц гарадоў Беларусі, можна будзе па выніку года паказаць прыгожую картинку, да, і зноў-такі абвесціць аб тым, што дасягнута вот эта мэта, і ўсё ж такі адзінства надышло, да, ці вярнулась Беларусь, але ці сапраўды гэта будзе азначаць для беларусаў адзінства просто такое механічнае, сілавое прыбранне нацыянальнай сімволікі з вуліц, сэрца-то яе не вырвешь, правильно? Разумеется, нет, конечно нет. Это будет иметь два эффекта. Во-первых, тем больше люди будут ненавидеть официальную символику, навязываемую против их воли, агрессивно навязываемую. И это приведет к тому, что раздражение ведь никуда не исчезнет, оно просто будет сохранено, оно затаится, но при малейшем поводе оно выплеснется наружу на самом деле. Оно будет тлеть, оно будет бурлить, клокотать. И как только представится малейшая возможность, все опять выплеснется на улице. И как только численность протестов достигнет какого-то критического значения, опять появится и символика, опять появятся те массы, которые колеблются, присоединятся соответственно. Почему еще важно иметь символы? Потому что мы понимаем таким образом, что нас большинство. Мы понимаем это. Все стремятся примкнуть к большинству. И даже если нас большинство на самом деле, но мы, может быть, это не так наглядно, это не так очевидно. Мы все думаем, может быть, это моя позиция, она неразделяема остальными слоями общества, как бы. Но другие слои думают точно так же. И когда мы демонстрируем эти символы, это такой наглядный знак понимать, что мы выступаем, в общем-то, с одних и тех же позиций. Даже если между нами есть какие-то различия, на данный момент они несущественны, потому что мы хотим, в первую очередь, прозрачных, справедливых, честных, конкурентных выборов. И мы хотим сменяемости власти. Это единственная повестка дня, которая сейчас актуальна. Все остальные различия, они уходят на второй план. Фактически демонстрация нашей национальной символики дает нам понять, сколько нас таких, которые привержены идее честных, справедливых выборов, идее ротации, сменяемости власти, идее нормальной политической конкуренции. Конечно, в контексте событий протеста, вот эта протестная волна беспрецедентная в августе, сентябре, октябре прошлого года, тем более бело-красно-белый флаг неразрывно связан с имиджем Беларуси, с брендом Беларуси. Это взорвало масс-медиа по всему миру. И, разумеется, бело-красно-белый флаг, наша национальная символика,
стала супер-супер популярна и стала неразрывно связана с этими событиями, после этого истребить, искоренить ее, загнать под плинтус совершенно невозможно. Понятно, что именно эти символы будут нашим национальным флагом, будут нашими символами новой независимой Беларуси. Тут не маю нават што і сказаць супраць этого. Натуральна, што надыдзе час, калі чырвона-белы сцяг стане дзяржаўным сімвалам Беларусі. Адзінае скажу, што на пачатку, ці нават яшчэ в сярэдзіне 2020 года, мінулага года, ніхто не думал аб тым, што на вуліцах нашых гарадоў будзе столькі чырвона-белых сцягоў. Да? Але гэта сведчыць толькі аб тым, што гэты сцяг заўсёды был у беларускіх сем'ях і просто знайшоў патрэбны час для того, каб выйсці ў свет. І наперадзе нас чакае вялікае нацыянальнае свята. Дзень волі, і спадзяюся, што мы годна яго адсвяткуем. Андрей, хочу падзякаваць за удзел, за цікавыя думкі выказаныя. Спасибо, что предоставили такую возможность. Дзякуй, шановныя сябры, за тое, што былі з намі. Подписывайтесь на канал Рух ТВ, распаўсюджвайце спасылку на гэтае відэа. Будем рады бачыць вас на наших новых перадачах. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!